Вітаю, дарагія сябры, у студыі Навум Гальперович, і сёння наша чарговая сустрэча, і мы працягваем гаворку пра нашу мастацкую скарбніцу, якую мы пачалі у мінулую пятніцу. Гэта Нацыянальны мастацкі музей. Сапраўды, гэта культурная скарбніца Беларусі, якая валодае адным з буйнейшых збораў ва ўсходняй Еўропе. Сёння гэта не толькі музей-галерэя, але і сучасны навукова-адукацыйны цэнтр, арт-пляцоўка для мастакоў. За гукарэжысёрскім пультам зараз Інна Цецянок, і я прадстаўлю нашага госця сённяшняга. Гэта Сергей Владимирович Вечар. Ён намеснік генеральнага дырэктара нацыянальнай вот этой нашей скарбніцы Нацыянальнага мастацкага музея па фондавай рабоце і рэстаўрацыі і па агульных пытаннях. З'яўляецца старшынёй рэстаўрацыйнага савета музея, членам Савета Беларускага фонду культуры, уваходзіць у склад рабочай групы па распрацоўцы і рэалізацыі мерапрыемстваў, прысвечаных падрыхтоўцы да 150-годдзя мастака Рушчыца і пра станы перспектывы развіцця музейнай рэстаўрацыі в Рэспубліцы Беларусь. Мы пачнём зараз гаворку, таму што вось стварэнне навукова-рэстаўрацыйнага аддзела Нацыянальнага мастацкага музея Рэспублікі Беларусь непасрэдна звязана з фарміраваннем яго калекцыі. Так, Сергей Владимирович? Добрый дзень, так. Ну і вось, калі сказаць, што вось як фарміравалася вот рэстаўрацыйная работа, як фармаваўся вот гэты аддзел, я хочу сказаць, што вот спачатку рэстаўрацыйныя работы, асабліва складаныя, праводзіліся рэстаўратарамі гарадоў Ленінграда і Масквы. Вось было з 52 года па 75 гады была адрэстаўравана і раскрыта ад позніх запісаў вялікая колькасць твораў старажытна-беларускага жывапісу. Ну, калі казаць рэтраспектыўна, то сапраўды у паваенны час сваёй рэстаўрацыйнай школы фактычна на Беларусі не было, і калі фарміравалася пасляваенная ўжо калекцыя Нацыянальнага мастацкага музея, то найкаштоўнейшыя творы яны накіроўваліся у буйныя рэстаўрацыйныя цэнтры, якія, як вы сказалі, тады былі Масква і Ленінград, рэстаўраваліся, потым вярталіся дадому. Потым з'явіліся ў штаце музея таксама рэстаўратары, которые спачатку рабілі такія, скажем, прэвентыўныя кансервацыйныя работы. Ну і ўжо калі Беларусь здабыла незалежнасць, ужо была невялікая група рэстаўратараў музея, якія былі здольны выконваць больш сур'ёзныя работы, і такім чынам паступова сфарміраваўся ўжо ў цяперашнім стагоддзі, сфарміраваўся аддзел, у якім сёння, скажем так, 27 з паловай адзінак. Это даволі магутная сіла, самая вялікая рэстаўрацыйная служба ў нашай краіне. Гэтыя рэстаўратары падзяляюцца на 4 сектары. Сектар старажытна-беларускага мастацтва, сектар рэстаўрацыі алейнага жывапісу, сектар рэстаўрацыі твораў дэкаратыўна-прыкладнога мастацтва, ну і апошні – это фізіка-хімічных даследаванняў. Узначальвае нашу службу рэстаўратар вельмі вядомы Аркадий Самуэльевич Шпунт, якому не так давно было присвоено название «Заслуженный деятель культуры Рэспублікі Беларусь». Ён рэстаўратар вышэйшай катэгорыі, спецыяліст па рэстаўрацыі паліхромнага мастацтва і іконапісу беларускага і рускага іконапісу. Ну, скажите, калі ласка, Сергей Владимирович, вот специфика работы рэстаўратара, гэта павінен быць мастак ці чалавек, які просто, ну, скажем, ну, нейкія, так сказать, умее рабіць магчымасці узнавіць гэты твор? Ну, вы ведаеце, што
Ёсць розныя погляды на эту тэму, на это розныя меркаванні. Ну, у нас в прыватнасці запісана мастак-рэстаўратар. Як дакладная назва пасады мастак-рэстаўратар. Але, праз рысачку, але задача рэстаўратара, ён жа мае справу з творамі, якія нехта стварыў. Там масціты нейкі, вядомы майстар, невядомы, неважна. І задача рэстаўратара не ўнесці, як мінімізаваць сваё ўмяшальніцтва ў твор. Таму мастаком, по великому рахунку, ён не павінен быць. А ён павінен быць все-таки рэстаўратарам. І скрупулёзна, карпатліва пакінуць і прывесці ў парадак все тыя сведчанні аўтэнтычныя, якія ёсць на тым ці іншым творе, напрыклад, карціне ці абразе, вот, і не зрабіць такого істотнага ўмяшальніцтва ў твор. Ну, ёсць самыя розныя выпадкі, дзесьці это патрэбна, дзесьці не патрэбна. Для таго існуюць такія структуры, скажем, как рэстаўрацыйная рада музея, якая вырашае, якая ступень умяшальніцтва, которая зацвярджае рэстаўрацыйныя заданні по рэстаўрацыі таго ці іншага твора. І в залежнасці ад самых розных меркаванняў нейкія творы ёсць, якія прыводзяцца ў парадак, каб вярнуцца ў фондасховішча і, скажем так, перахоўвацца там да лепшых часоў. Может быть, і 5, і 10 год. Некаторыя адразу ідуць в экспазіцыю. І тут в рэстаўрацыйную раду ўваходзяць не толькі рэстаўратары, але і навуковыя супрацоўнікі. І яны абмяркоўваюць эту сітуацыю і прымаюць рашэнне, якое ўмяшальніцтва павінна быць у той ці іншы твор мастацтва. Ну вось калекцыя нацыянальнага мастацкага музея налічвае больш за 30 000 экспанатаў, шэдэўраў беларускага і замежнага мастацтва. Якую долю там займаюць вот гэтыя старажытныя творы, якія трэба рэстаўраваць? Ну, натуральна, значная частка калекцыі – это беларускі жывапіс. У нас ёсць аддзел навуковы, аддзел беларускага мастацтва 20-го і ўжо пачатку 21-го стагоддзя. Ось, то вот этот зона дзеяння вот этого отдела, это большая частка коллекции, натурально. Але ёсць даволі неблагая коллекция старажытна-беларускага мастацтва. Ёсць і добрыя ўзоры паліхромнай скульптуры з розных храмаў Беларусі. Ёсць іконапіс і рускі, і беларускі іконапіс. Прычым вельмі шмат цікавых твораў, некаторыя паступова прыходзяць да свайго наведвальніка. Яны ляжаць в свой час у 70-х, 80-х гадоў. Было шмат экспедыцый. На той час большасць храмаў былі недзейнымі у Беларусі. Яны былі в замкнёным стане. Выязджала экспедыцыя, глядзелі, што, дзе знаходзіцца, і некаторыя узоры сакральнага мастацтва, у першую чаргу абразы, па дамоўленасці з мясцовымі сельскімі саветамі, уладамі і гэтак далей, забіралі, каб выратаваць іх ад знікнення канчаткова у наш нацыянальны мастацкі музей. Ну і, натуральна, адразу все назапашнае, так бы мовіць, адразу рэстаўраваць было просто фізічна немагчыма. І да лепшых часоў складваліся тыя рэчы. Ну, першасная апрацоўка іх была, каб яны не заразілі фонды, скажем так. І все, яны захоўвались. І частка і так захоўваецца да сённяшняга дня. Але прыйшоў час, і цяпер вот вельмі важны кірунак працы наша рэстаўрацыйнай службы – это па заяўках навуковых супрацоўнікаў, ці то да выстаў, ці то проста з улікам стана того ці іншага твора мы дастаем з запаснікоў творы, глядзім іх і выдаем на рэстаўрацыю. Ну, да прыкладу скажу, вот наш сектар старажытна-беларускага мастацтва – это тыя спецыялісты, якія непасрэдна займаюцца рэстаўрацыяй абразоў беларускай школы, рускай школы. На сённяшні дзень 4 чалавекі
4 спецыяліста, і вот яны без працы не сядзяць, пастаянна трапляюць новыя творы. Зараз от у іх, скажем так, у працы ёсць вельмі цікавыя творы 18-17 нават стагоддзя. Ну, а, дарэчы, самая старая ікона, которая у нас ёсць, это 15 стагоддзя. Вот. І паступова гэтыя творы вяртаюцца, і не проста вяртаюцца в культурны ужытак, скажем так, а яны трапляюць на выставы, на розныя праекты. Цяпер такіх замежных праектаў мала, самі разумееце, эпідэміялагічная сітуацыя не дазваляе. А раней, еще пару гадоў таму, наши беларускія іконы пабывалі ў такіх краінах, як Іспанія, в Ватыкане, в самом сердце заходнего свету, в Лихтенштейне и гэтак далей. И выкликали великий розгалас у публики. Вот. И большасць з этих образов, которые туды выезжали, это адрэстаўраваныя творы. Ну вось я нагадаю нашим слухачам, што сёння мы гутарым з намеснікам дырэктара, генеральнага дырэктара Нацыянальнага мастацкага музея Сергеем Владимировичем Вечерам. Сергей Владимирович, ну вы по адукацыі гісторык, і, конечно, для вас гэта, ну, скажем так сказать, тэма вядомая і цікавая. Вось як, скажем, ацэньваецца майстэрства старажытных іконапісных майстроў Беларусі, і наколькі вот беларускі ікона-жывапіс вот, ну, характарызуецца ў свеце? Ну, я магу сказаць, па-першае, што існуе беларуская школа жывапісу, якая выразна адрозніваецца ад нашых суседзяў, як з усходу, так і з захаду. Вот. Мае свае пэўныя рысы, яна вельмі цікавая, разнастайная. Ёсць такія школы рэгіянальныя, яшчэ невялічкія. Вось. Плюс на Беларусі развівалася яшчэ і старабрацкая школа жывапісу, которая на тэрыторыі Беларусі, вот ветка, іншая. Таксама ёсць некалькі такіх разгалінаваных невялічкіх школ мясцовых. Вось. І это з'ява, якая, мне здаецца, на ўзроўні сусветным. І натуральна, што калі мы так вот где-нибудь за межамі Беларусі запытаемся, все ведут русскую икону, все ведают русскую икону. Вот. Беларускую ведают значна слабей. Но это не таму, што яна па сваёй фактуры, па сваёй мастацкай вартасці горшая. Просто трэба больш рэкламаваць. Больш рэкламаваць. І вот гэтыя выставы, пра якія я гаварыў, яны і адну з мэтаў мелі на мэце, натуральна, і паказаць, што ёсць такі феномен, як беларускае іканапіснае мастацтва, якое вельмі выразнае, вельмі яскравае і на самым лепшым міжнародным узроўні. І калі мы будем в гэтым кірунку рухацца і далей, а мы это робім, то я думаю, што беларускае іканапіснае мастацтва стане в один ряд і зойме свое пачеснае месца, скажем так, на міжнародным узроўні. Пры гэтым мы павінны яшчэ такая акалічнасць нашай зямлі, краіны, которые вот постоянно праз яе праходзілі войны, самыя розныя такія гістарычныя падзеі, которые былі неспрыяльныя для захавання нашего нацыянальнага набытку. І вось была такая ідэя, может, она і будзе увасоблена, калі вот в храме это ёсць іканастас, да, і размешчаны пэўным чынам іконы. І вот у іканастасе звычайна больш десятка абразоў. І калі тое, што мы заходим в нашем музее, тое, што заходит, ну, музеі в Беларусі, это такая жменька, невялічкая крупіца таго набытку, который знішчаны, знік, ці был вывезен за межы, ці просто не вытрымаў всех этих падзей гістарычных, жахлівых. Вот. І калі вот в этом іканастасе запомнить некалькі нішаў, там 3-4, астатнія пакінуць пустымі, вот это покажа,
колькі мы стратили і што ёсць, што засталось. То, што засталося, это кожная рэч, просто это мы павінны вельмі ашчадна да этого адносіцца, захоўваць, рэстаўраваць, паказваць. Першую чаргу мы павінны паказаць сваім людзям, беларусам, каб самі людзі ганарыліся вот сваім такім мастацтвам народным, нацыянальным. Вот. Ну і, конечно, паказваць шырокаму свету. Тым больш, што калі працуеш над гэтым матэрыялам, з'яўляюцца здабыткі. Літаральна колькі дзён таму тут прашло, вот на тым тыдні, у нас была прэзентацыя першага тома выдання, запланавано выдание, которое будет агулам змяшчаць 12 томов асноўнай калекцыі нацыянальнага мастацкага музея, каб можна было пагартаць, што мы маем. І першы том, натуральна, самы старадаўні, это старажытна-беларускае мастацтва. І была прэзентацыя у нас в музеі этого тома, его уже можно набыць, и он собрал вот эту коллекцию материалы экспедиций, наше набыццё и так далее. И у часе было одно из выступлений, у часе этой презентации, а у нас есть коллекция, ну, у нас есть такой комплекс материалов, связанных с знакомитым Жировицким монастырем. Это іконы з іканастаса Жыровіцкага манастыря, якія мы датавалі пачаткам 18 стагоддзя. І вось з'явіліся матэрыялы, якія сведчаць, што этот іканастас был зроблены раней, у 70-х годах 17 стагоддзя. Вот што даюць даследаванні. І мы не можем зараз дакладна сказаць, у нас есть еще знакаміты шэрагаўскі іканастас, вельмі цікавыя іконы. Вывучэнне этих всех матэрыялаў можа змяніць іх датыроўку, прычым на больш раннюю. Ну так, сапраўды, конечно, тут могуць чакацца і адкрыцці навуковыя. Вось, я нагадаю нашим слухачам у студыі Навум Гальперовичам і гутарым Сергеем Владимировичем Вечарам, які з'яўляецца намеснікам генеральнага дырэктара Нацыянальнага мастацкага музея. І, Сергей Владимирович, я, конечно, хацеў бы яшчэ пагаварыць пра тое, што вось у вас новы корпус будзе рэстаўрацыйны, але гэта крыху пасля, а вот просто каб нашим слухачам растлумачыць, што такое рэстаўрацыя на прыкладзе, напрыклад, некаторых прац, якія вось зрабілі рэстаўратары. Напрыклад, нараджэнне Маці Божай 18 стагоддзя, это рэстаўратар Шпунт. Вот я прачытаў, што пры паступленні абраза на рэстаўрацыю жывапіс знаходзіўся пад слоем прафілактычных заклеек, пацямнелага лаку і забруджвання. Меліся вялікія страты аўтарскага жывапісу. Вось абраз уяўляў сабой амаль страчаны твор мастацтва. Ці вось, напрыклад, нараджэнне Яна Прадцечы з усекнавеннем галавы. Твор паступіў на рэстаўрацыю з агульным забруджваннем. У верхняй частцы абраза па гарызанталі сляды каразійных працэсаў бронзы. Для іх выдалення было вырашана прымяніць лазерную ачыстку. Так што вот бачыце, якія працы трэба выканаць. Часам трапляюць на стол рэстаўратара працы ў такім стане, што, канешне, трэба шмат часу і ведаў, каб іх прывесці ў парадак. І у нас традыцыйна праводзіцца, звычайна мы это робім да юбілея музея. Кожныя 5 гадоў робім рэстаўрацыйную выставу. Это плён працы рэстаўратараў за пэўны перыяд. І рэстаўрацыйная выстава не проста прадстаўляем адрэстаўраваныя творы, а побач з этим творам паказваем. Звычайна, калі рэстаўратар робіць сваю работу, фарміруецца так званы рэстаўрацыйны пашпарт, у якім прыкладваецца вялікая колькасць фотаздымкаў, від до рэстаўрацыі, пасля рэстаўрацыі, в працэсе, какие-то асобныя элементы таго ці іншага твора. Да? І вось на этой выставе, што цікава для наведніка, чалавек падыходзіць і бачыць, што вот так выглядаў твор. Вот цяпер ён такі.
вот такія былі пашкоджанні там і гэтак далей. І нават на эту выставу бралі творы, якія в працэсе рэстаўрацыі. Часова рэстаўратар выдаваў, а пасля выставы працягвал рэстаўрацыю, каб паказаць, скажем, кухню или унутраную лабараторыю рэстаўрацыйнай працы. Вот для этого это рабілася. Калі казаць какие-то прыклады, вот мне прыходзіць, у нас зараз на ум, у нас зараз в экспазіцыі в раздзеле наших землякоў, мастакоў, якія працавалі ў Беларусі, ёсць твор Яна Дамеля, мастака, які пахаваны на кальварійскіх могілках, он тут працаваў, тут памёр. Адзін з апошніх яго твораў Ісус Христос в Гефсіманскім саду, альбо маленне аб чашы. Так вось гэты твор, ён быў знойдзены у кальварійскім касцёле, тады зачыненым. В виде нейкага скрутка такого покамеченного. И, щиро кажучи, его взяли чисто как материал для тренировок. На этом материале реставраторы просто тренировали, шлифовали свои навыки. И нават его не включили в якийсь фонд одразу, а просто як такой дапаможны матэрыял. Але потым ён, як кажуць, паляжаў, трохі вылежаўся, і нашы рэстаўратары маладыя паглядзелі і вырашылі паспрабаваць. Давайте паспрабуем адновіць. А акурат тады набліжаўся, был год да юбілею, чарговы юбілею нашай сталіцы. І вырашылі в якасці падарунка нашай сталіцы Мінску адрэстаўраваць этот твор. І ён быў даволі буйнафарматнай, і прыйшлося працаваць даволі напружана. На апошнім этапе ўжо працавалі 4 рэстаўратара над гэтым творам. Але ў працэсе работы паступова праявлялись то, і мы, калі уже было само адкрыццё, мы на мольберте поставили вот выгляд, который был перед тым, як взяліся за рэстаўрацыю. І то, што атрымалася, это было небо і земля, паступова праявляліся фігуркі анёлаў, фігуры Езуса, это чаша, это все эти элементы твора, яны паступова праявляліся. Конечно... І атрымаўся твор вялікі, прыстойны, был адрэстараваны, і ён зараз у асноўнай экспазіцыі. Вот фактычна тут можна сказаць, што другое жыццё твор набыў. Конечно, я уяўляю, што гэтая праца, вельмі карпатлівая, вельмі, скажем, такая тонкая, ювелірная, і колькі прыблізна часу над лепшымі творамі, которые ўжо атрымалі другое сваё жыццё, колькі прыблізна часу рэстаўратар займаецца па часе, па гэтымі працамі? Я магу сказаць, што мы, калі гаворым аб рэстаўрацыі, то трэба разумець, што рэстаўратар кожны мае сваю спецыялізацыю. У нас на сённяшні дзень 10 спецыялізацый рэстаўратараў. Это яны працуюць з рознымі матэрыяламі, і ад этого залежыць і час, і все іншыя абставіны. Напрыклад, у нас ёсць рэстаўратар, які займаецца рэстаўрацыяй старадрукаванай кнігі. Таму у нас ёсць такая невялікая калекцыя, і плюс мы аказваем паслугі, в прынцыпе, і юрыдычным, і фізічным асобам па рэстаўрацыі. У нас мы калькуліруем іх і таксама робім. Да нас звяртаюцца і музейшчыкі, калегі, проста калекцыянеры, і мы у меру магчымасцей, і я думаю, пасля таго, як мы атрымалі новый так званы рэстаўрацыйны корпус, нашы магчымасці в этом сэнсе палепшацца. І мы будем больш аказваць такіх паслуг. Так напрыклад, калі браць кнігу, недавно привезли одну кнігу, адзін з музеяў, наш рэстаўратар паглядзеў, ацаніў, тут залежыць і стан, і колькасць аркушаў, і што рабіць з вокладкай, і гэтак далей. Сказаў, што конкретно эту кнігу мне спатрэбіцца арыентировочно 3 месяцы, може 4. Тут даволі такой працяглы перыяд. Ёсць жа, как вы сказали, твор там агульнае забруджванне. Калі просто твор абеспыліць, зняць агульнае забруджванне, конечно, это хутчэй все.
адбываецца. Ну, все залежыць ад самых розных акалічнасцяў. Напрыклад, у нас самы вялікі твор в музеі па памерах, самы вялікі мастака, вядомого мастака Семірадскага, на якім выява Александра Македонскага, славутага гістарычнага дзеяча антычнасці, які ляжыць уже ў ложку, скажем так, апошні этап ягонага жыцця, вось, то мы плануем рэстаўрацыю этого твора праводзіць с удзелам спецыялістаў Трэцякоўскай галерэі. Таму што для таго, каб рэстаўраваць такія буйнафарматныя творы, Колькі ён па фармаце, Талясь? 3,40 на 2,50. Вот. Каб такія буйнафарматныя творы рэстаўраваць, трэба, па-першае, адпаведны рэстаўрацыйны стол. Ён называецца вакуумны стол, стол з падагревам, адмысловы, на которым вот, можна зняць з рамы, з падрамніка, раскласці холст і неабходныя працэдуры ажыццяваць. Мы спадзяемся, што на наступны год такі стол будет нам набыт нашим рэстаўратарам. Вот, на сённяшні дзень пакуль няма. І мы скарыстаемся магчымасцямі Трэцякоўскай галерэі, і плюс, натуральна, школа Трэцякоўскай галерэі вельмі такая даўняя, і как бы под эту справу наши маладыя рэстаўратары пройдут пэўную стажыроўку на магчымасцях. Мы будем выдаваць твор на выставу і заодно папярэдня вот рэстаўрацыя. Вот, так что такой праект супольны плануем. Вось. Увогуле вельмі важна в рэстаўрацыі это наяўнасць і бесперабойнае паступленне так званых расходных матэрыялаў, ну і само абсталяванне. Што тычыцца расходных матэрыялаў, то, ў прынцыпе, яны это самыя розныя і растваральнікі, і лакі, клея, там, і гэтак далей. І эти скальпелі знакамітыя рэстаўрацыйна-хірургічныя. Вот. В прынцыпе, у музеі нашым... Ну, калі пра лазер яшчэ ідзе гаворка, то... Ну, да лазера яшчэ мы... Это наперадзе. Вось. Таму, што ўдалося зрабіць, это забяспечыць бесперабойнае забеспячэнне рэстаўратараў вот этими расходнымі матэрыяламі. Некаторыя матэрыялы, якія дэфіцытныя, былі в свой час набыты з запасам. Напрыклад, асетровый клей, рыбны такой асетровый клей, это натуральны матэрыял, якую мы выкарыстоўваем пры рэстаўрацыі найбольш каштоўных твораў. Ну што ж, канешне, гэта вельмі цікава. Ну і новы корпус, два словы на завяршэнне ўжо нашай праграмы пра новы корпус, які вось уводзе в строй, так? Ну да, ўжо падпісан акт прыёмкі нашых двух будынкаў, нашего музейного квартала, і мы цяпер павінны ў іх перасяляцца, і я думаю, што до Нового года наши жыхары Мінска змогуць наведаць, паглядзець наш выставачны праект, на который мы рыхтуем. Ну, а наши рэстаўратары у нашым рэстаўрацыйным корпусе таксама размесцяцца і змогуць яшчэ лепш працаваць. Ну што ж, я думаю, што вось сапраўды гэта новая старонка, такая яркая старонка ў жыцці нацыянальнага мастацкага нашага музея. І я жадаю вам плёну і поспехаў у вашай працы. Нагадаю нашим слухачам, што сённяшнім госцем нашай праграмы быў Сергей Владимирович Вечар, намеснік генеральнага дырэктара Нацыянальнага мастацкага музея. За гукарэжысёрскім пультам працавала Інна Цесянок і Яна Вамгальпярович. Мы развітваемся з вами і жадаем вам плёну, поспехаў і самае галоўнае здароўя.